Лукашенко загадаў не панікаваць у сувязі з эпідэміяй каронавірусу магчымай, і мінчукі скупілі ажно 70 тысяч медычных масак. Памятаюць урокі 2011 году, дэвальвацыі не будзе. А гэта суб'ектыўна Белсаце, і мы пачынаем. Не заходь у палату да хворых, не захварэеш. Не заходь у палату прадстаўнікоў, дэпутатаў патроліш, ды нелегітымнасць падкрэсліш. Данная встреча не будет проведена по вине европейской стороны. Ці хопіць Лукашэнку ў снегу, а гарадзенцам грошай на новы флагшток, распавядзе Вітаўт Сіўчык. Учора Стас Міхайлаў, сёння Бетховен. Большинство женщин, конечно, послушать хочется Стаса Михайловна. Что не так со смеццеперапрацоўчай галіной у Беларуси? У гостях у НАТО. Что бы вы отказали этим людям? И те отчуваете вы себе тут, как у осиных гнезда. Кулуарный эксклюзив с центру всех сусветных бедов. Эканоміка падае, але прыбытак гэта не галоўнае. Куды выдатковаюцца грошы з падаткаў грамадзянаў і чаму еўрапейцы па-ранейшаму цураюцца Лукашэнка ў ЦАУР, ведае Вітаўт Сіўчык. У палату не ўваходзіць. Не, не ў гэтую палату. Спасибо большое коллегам, которые ввели в курс дела. Делегация Европарламенту прибыла с визитом у Беларусь. Однако сапраўдныя депутаты сустракаться с призначенцами у ихнем будинку отмовились. Данная встреча не будет проведена по вине европейской стороны. Заткнись! Европейский ж бок на диво потлумачил ситуацию ясно. Мы не можем признать собрание Национальной Ассамблеи как легитимное, потому что мы имеем обоснованные сомнения по поводу проведения выборов. Згадали евродепутаты про Островецкую АЭС и про массовые шматгадовые выроки для молодзи поводле артикулу 328 и административный переслед дзеячаў оппозиции. На переследе оборонцев незалежности улады зарабили амаль 65 тысяч долларов, додаткова осудивши 13 человек амаль на 400 содняў арышту. Собрали правооборонцы и прозвищи суддзяў ды сведкаў милициантов. Зараз у нас нормализуются отношения с Европой. Коли вы такие европатриоты и все остальное, думайте, что вы робите. Вам потребна страта территориальной целостности. И все это на фоне недомовленности с Россией и падения ВУП у студени амаль на 2%. Социально-экономическое – это, наверное, не самое хорошее время в Белоруссии. Есть, по-моему, такое предчувствие неопределенности. К сожалению, сегодня наша протянутая рука осталась пустой. Не атрымалася з Еўрапарламентам, атрымаецца з біатлонам. Нібы. Это полный бред. Ну как, у нас страна сама нищая. Страны другие отказываются, а мы проводим. Так же было и с европейскими играми. Эстонія адмовілася ад чэмпіянату Еўропы па біатлоне праз адсутнасць снегу. Ініцыятыву падхапіла Беларусь. А конкретно Министерство обороны, якое примусило призывников возить штучный снег у Раубиши. Просто по колено проваливаешься, лыжи не трымаются, ходят у снег, и ты не можешь ничего заробить. Легче изнять их и бегче побач по траве. Але снегу все одно не хапило, не глядяши на особистый контроль головного аматора лыжау. Почему лыжи? Он же сам хоккеист, насколько я знаю, правильно? Вот не только. Я вот как бы наблюдаю, он и гимнастику очень любит, всегда очень хорошо отзывается о наших гимнастках. Нет, он всеразвитый, он, ну, как бы всемасштабно. Все масштабно, и как бы. Люди приедут, которые будут питаться, жить и в Минске, и здесь как-то было прошлые годы. Поэтому в финансовом отношении это окупаемо. Практически все и с большой прибылью, но для меня не это главное. Головное ж повод для дипломного экономиста. Чтобы в ближайшее время передать в Раубичи этап Кубка мира. Балота ў Раўбічах, балота над Гомлем, разам з закатам. На плошчы Леніна хочуць паставіць гіганцкі флагшток. Вышыня 60 метраў, то бок як дом на 20 паверхаў. Кошт 1,5 мільёна рублёў. За сколько? 700 тысяч долларов. А зачем он нужен? Флаг государства будет висеть? Ну,
принципе, мы все знаем, какой он. Очень хорошо, мы же люди богатые. Ужас, ужасно. Лучше бы они чуть-чуть дальше прошли в Первосоветскую больницу и посмотрели, что там творится. И вот туда бы эти деньги. Я бы лучше детям больным. Детям там, бедолагам, немощным там людям помог бы, чтобы были. Они этим пи***ом, извините за выражение, кто у власти. Гомельцы обуранные. 4000 человек подписали петицию протесту. На центральной площади Гомеля на данный момент находится и так уже 4 флагштоки. 3 флагштоки каля помника Ленину. Правда, есть тут и позитив. То, что касается белорусского рубля, то он падает прямо как с крыши на голову. И это объективно абсолютно. Курс доллара бьет рекорды. Дык што, калі цана флагштока цвёрда і патрыятычна зафіксаваная ў рублях, то ў доларах яна будзе мяняць. Вітаў Ціўчык, суб'ектыў, Белсад. Вядома, што новы флагшток не ў горадні, а ў Гомлі. Выбачаюся перад гарадзенцамі, ведаю, што Валер Гарадзенец у Гомлі, там маюцца рознымі глупотамі. Ты паасцярожней, таму што я ўжо на момант спалохаўся, падумаў некі чарговы зліў табе, што яшчэ нейкую вось такую псеўдазалатую трубу і так не, па кожным абласным горадзе. Гэта ў Гомлі. Пакуль што дурасць лакалізаваная. Ну, там прыбіральні за мільён, як памятам, яшчэ адну. Тым часам, калі казаць пра коронавірус, у так. Інтэрнэце хоць сітуацыя сумная, але жартуюць. Вось, напрыклад, калі коронавірус пазітыў, коронавірус не набудзе маштабу эпідэміі ў Беларусі, таму што колькасць тых, хто захварэў, будзе падлічваць Лідія Ярмошына. Я табе больш скажу, як бы беларусы могуць пахваліцца, і сенсацыя гэта будзе. З коронавірусам беларусы ўжо жывуць 26 гадоў і нічога неяк прыцярпеліся. Што праўда, Беларусь паступова развальваецца ў такіх ужо язвах. На мільён стала нас менш. Але пакуль што яшчэ трымаемся. А коронавірус разрастаецца, ёсць і... Разрастаецца. Цытата тыдня. Намеснік старшыні Белнафтахіму сказаў, што цэны на бензін не растуць, яны змяняюцца. Геніальная цытата. У інтэрнэце спадзяюцца, што кіраўніцтва Белнафтахіму будуць не звальняць, а аптымізоўваць. Будзем спадзявацца, што і кіраўніцтва краіны таксама ў нас будзе... Аптымізоўвацца. Не галеча, а стабільнасць. Ведаеш, як можна зрабіць. Дарэчы, цікавы факт. Вось цэны не растуць, а змяняюцца, а прэзідэнты не змяняюцца, а растуць. У фінансавым плане там майбахі, самалёты. Я ведаю, пра каго ты зараз намікаеш. Усе ведаюць гэтага чалавека там бліжэй да тваіх аднагодкаў. Пра каранавірус ты, так? Ну, амаль. Тым часам народ, каб выжыць, у горадні двое мужчын адабралі у мінака прадукты і з'елі іх. Міліцыя, канешне ж, затрымала злачынцаў, а вось як працуе міліцыя, калі яны вось не на працы, ну таму што цяжка адрозніць, таму што вось ёсць такія міліцыянты ў цывільным, як памятаеш, яны затрымліваюць. І вось міліцыянты ў адным з гарадоў таксама затрымалі людзей і, у прынцыпе, абрабавалі, збілі. І, у прынцыпе, у людзей узнікла пытанне, чым яны адрозніваюцца ад звычайных міліцыянтаў, якіх можна сустрэць на вуліцах беларускіх гарадоў. Я прапаную гэта пытанне папрасіць адказы даць вось нашых гледачоў, а тых, хто будзе ў інтэрнэце нас глядзець, калі ласка, пакідайце свае каментары. А нам можна ў эфір смс-ку. Цудоўная навіна, у Лепелі адчыніўся Еўроопт. Гэта першая частка цудоўнай навіны. І вось кожнаму пакупніку налівалі келішак шампанскага. І што вы думаеце, людзі, кого куплялі усялякую трызноту, выпівалі келішак шампанскага і зноў станавіліся ў канец чаргі за наступным бакалам. Уся чарга ўжо была такая веселейшая, веселейшая. Усе пасябравалі ўжо, павіняліся тэлефонамі, збегалі ў мясны аддзел, расклалі шашлычок. Ну, конечно, жахліва гэта ўсё на тле статыстыкі пра алкагалізм, маштаб алкагалізму ў Беларусі. Мне кожны раз дзёргае ад падобных навінаў. Жах. Ну, што ж, як кажуць, краіна для жыцця, і таму я прапаную зараз паглядзець на краіну для жыцця з іншага боку, магчыма, крыху пазітыўнага, але ацэньвайце выглядачы і пакідайце свае каментары. Жыве не толькі Беларусь, але і бульба. У інтэрнэце пачалі з'яўляцца відэа, на якіх бачна, як у гародніны прашчупваецца пульс. Ці не прыраўняюць гатаванне бульбы да забойства, пакуль невядома. А вось забойства здаровага сэнсу, якое першапачаткова мелася стаць звычайным забойствам ямы на дарозе, адбылося не так даўно каля Менску. Снег заспеў дарожнікаў неспадзеўкі, і вечназялёная тэма з кашэннем травы ўзімку атрымала нечаканы працяг. Можа пан прадставіцца? Я з таго разгаварую.
Слышишь? Или ты умничай меня? Тема, зрешты, може, уже и заезженная, але ж ездить по колдобинах по-ранейшему никто не хочет. А вот то, что ремонт выконали у стиле хай-так, это уже справа, как кажуть, густу. Узяляк лепш, чимся нияк. Гэтак же, видать, подумали и столичные коммунальники, сгружаючи смецце з розных контейнеров для сортавання у агульную кучу. А вот для официальных звестак, кожны третий жыхар Беларуси сортуя свое смецце, а третьего на відэа не бачна. Не так давно у город не усталявали дивный рояль. При наближении до его починал гучать Стас Михайлов. Ну и Стас Михайлов, слышите? Короче, здесь музыка играет встроенная. Рояль, до речи, был подарунком от смеццесартавального заводу. Тут мы, бодай, не будем жартовать про музычные густы керовников и просто отзначим, с сортованием смецця Украине что-то докладно не так. Праз некоторый час уладальники роялю постановили кардинально изменить пластинку. Теперь замест классика российской попсы гучить классика сусветной музыки. Бетховен да Элизы. Этакий отповедник «Все для тебя» с 19-го стагоддя. Шмат якія гарадзенцы, вядома ж, абурыліся. Разная аудитория. Какой в Гродно больше? Вот в чем вопрос. Большинство женщин, конечно, послушать хочется Стаса Михайловна. Но интеллигенции города, людям, которые с образованием, а таких очень много в городе, конечно, второе лучше. Что вам больше нравится, Бетховен или Михайлов, допустим? Михайлов. Михайлов, да? Да. А почему? Потому что русский исполнитель. Раньше он был другим, а сейчас он уже другой. Да. Михайлов. Достаточно уже, наверное, Стасов Михайловых. Наверное, нужно уже. Бетховен, однозначно. А почему не Стас Михайлов? Женщины его любят. Ну, я, наверное, еще... Ну, не нравится мне. Дарэчы, раней гарадзенскі смеццесартавальны прославіўся на ўвесь горад сваімі ветлівымі сметніцамі з надпісамі з памылкамі. Усё-такі да горадні неяк ты дыхаеш не вельмі роўна. Што ёсць, то ёсць. Паказваем, што ёсць у розных гарадах. Памятаеш, як было, кошты не растуць, а змяняюцца. Дык вось тут не служба, а свята. У кожным аддзеле следчага камітэту існуюць так званыя афіцэрскія сходы. І вось з 12 імпрэзаў, запланаваных на першае паўгоддзе, 10 з іх, вось як можна пабачыць на здымку, гэта розныя святы, дні нараджэння, віншаванні і гэтак далей. Ну, видать, добрая праца, еще пытание, як там у их с заробками, и тогда можно смело закликать усіх ісці у следчий комитет. Может, все-таки тады не пераможем коррупцию в нашей краіне и схопим высокопоставленных злачынцам. На конт коррупции я не упомню, потому что нават для того, как отзначить день нараджения, треба вось скликать целую организацию, якая будзе гэтым планам займацца, справаздачыць пра гэта, здымкі, глядзець, у якім ракурсе гэта, ці у адпаведным. Тым часам адбылася гістарычная падзея. Упершыню ў гісторыі Менскае Дынама заняло апошняе месца ў КХЛ. Цікава, як там у іх з заробкамі, на якім месцы гэтыя заробкі? А студзеньскі калядны турнір, памятаеш? Там же ж увесь час перамагаем. Там і з Дынама, вось, падаецца Баскаў, з Дынама там грае разам з Лукашэнкам. Ну, я просто не ведаю, ну, што казаць. Мне здаецца, Лукашэнкі маглі бы ездзіць і там перамагаць. Ну, вот замест там, як ездзіць там на з'езды прафсаюзаў, ездзіў бы ўжо лепі там. Тым часам газета «Наша Ніва» асаблівую ўвагу звернула на мяне сёння. Я аж удастоіўся дзве навіны, вісела больш за гадзіну ў топе. Я прапаную табе пагуляць у такую гульню. Гэта тэставы фармат у нас. Ну, давай. Вось адрозні незалежнае выданне і залежнае выданне. Хто з іх залежны, хто не. Я табе просто зачытаю навіну, а ты скажаш, гэта «Наша Ніва» ці «Белта». Вось цікаво будзе паглядзець. Відаць, перцу ў каўбасу перасыпалі. Лукашэнка пажартаваў з прычын праблемы з пастаўкай беларускіх прадуктаў у Расію. Ну, гэта «Наша Ніва». «Наша Ніва» любіць славечкі ўставляць. «Белта» баіцца. А вось і не. Гэта вот дзяржаўнае агенцтва «Белта». «Белта» што, бярэ прыклад з «Нашай Нівы» і таксама дадае троху смагу. Камусьці мала не падасца, Лукашэнка пракаментаваў новыя падыходы да заробкаў бюджэтнікаў. Слухай, ну тут да, наадваротная тады, тады не ўжо гэта «Наша Ніва». Гэта «Наша Ніва». Беларуская зорка апублікавала аголенае фото з татуіроўкамі. Ой, гэта «Наша Ніва», усе ведаюць пра нават рубрыку «Шмаравідла». «Наша Ніва» вядомая газета, якая ўвіла ў абіход слова «Шмаравідла», таму... Ад такой навіны ажно ціск зашкаліў. Як беларусы выйграюць вялікія грошы і што на іх трацяць? Слухай, ну...
Гэта белта і рэкламная гульня, невядома чаму дзяржаўнае агенцтва, якое з дзяржаўнага бюджэту атрымлівае грошы, вось ладзіць рэкламныя гульні. Мы працягнем гуляць у гэтую гульню на наступным тыдні абавязкова, паколькі. Ну, Балазе я таксама сёння заўважыў, вось хіба што ніхто, толькі вось наша Ніва так вот двум асобам надае столькі увагі і расцягвае на цытаты выказванні, гэта вот наша Ніва і толькі Александр Лукашэнку на цытаты і блогера нехто. Прычым да мяне ніхто як бы не звярнуўся па каментар, я б і пракаментаваў і адказаў. Ну, відаць, перцу ў каўбасу перасыпалі, як сказаў Лукашэнка. Ну што ж, гэта быў Сцяпан Святлоў, гэта быў я, Валер Руселік, гэта быў была студыя Белсат, і напрыканцы у Сцёпы, як заўсёды, ёсць што дадаць. Дарэчы, так, таму што ў нас эксклюзіў інсайт з кулару самога НАТО, штаб-кватэру якой раней часта называлі асіным гнездом, а сёння з дапамогай расійскіх медыяў паказваюць у выглядзе аднаго з галоўных ворагаў свету. Менавіта ў гэтае гняздо нейкім цудам трапіў наш журналіст Алесь Сіліч і паспрабаваў разварушыць. Да пабачэння. Новый штаб-кватэры НАТО у Брюсселе, якая зусім недавно адчынила свои дзверы, мы запытались у коллег-журналистов з международных СМИ. Ці ведаеце вы про то, что у советские часы штаб-кватэры НАТО называли осиным гнездом? И сегодня у Беларуси, дякуючи державной пропаганде, шмат кто протягивает так думать. Что бы вы отказали этим людям и ці отчуваете вы себе тут, как у осиным гнезде? Да нет, ну, это место, наверное, считается самым безопасным на планете. Поэтому, пожалуй, конкретно здесь чувствуешь себя более-менее спокойно. Достаточно неплохо ориентируюсь в некоторых коридорах, особенно в столовой. И, конечно, здесь очень много друзей, очень много людей, которые уже стали друзьями. Поэтому, конечно, эта организация далека от того бренда негативного, который рисовали и советские СМИ пропаганды, и некоторые сегодняшние СМИ российские рисуют такой же точно образ, или близкий к этому. Нет, как в осином гнезде себя здесь не чувствую, все очень доброжелательны, улыбаются, несмотря на то, что говорят с трибуны. Если вы думаете, что тут, как вы смешно сказали, осиное гнездо, то это не так. НАТО – это организация, которая заусюды и паусюль обороняет людей, их номерную працу и, наоборот, змагается за мир во всем свете. Беларусь – это партнер НАТО, и мы ценим партнерство с Беларусью. Беларусь – суверенная нация, якая прымае незалежные решения, и мы поважаем это решение. Мы так само вядома закликаем Россию шановать суверенитет и территориальную целостность усіх наций у Европе, у тым ліку и Беларуси.